здесь будете сидеть, то все-таки там садится, просто эта пыль попадает на этот. Окей. Если дернется, у меня может трансляция тут прерваться. Давайте там все. Нет, вот сюда присаживайтесь. Я просто поставлю. Можете, в принципе, просто на шею надеть, и все равно слышно не будет. Не подскажете ли Гомеля, кто главный тренер? Ой, сейчас, секунду. У меня записано оно. Ой, господи. Я сейчас записываю. Так, у них Виктория Шолохова.
Не, правда. Вас же скомментировать будете? Я флешку дам. Пишешь? Уже страшно. А? Уже страшно. Директор матча. А. Ну сейчас специалист придет, оставим здесь. Ну не забудешь передать? Хорошо. Мало ли что минут потом скажет, чтобы посмотреть. Я то все пишу на каждую игре, блядь, каждую мелочь. Вот так и да. Я туда просто подойду, не забуду. Так, животное хорошее. Съел оттуда. Ну да. Извините, вам тут инспектор матча флешку оставил, просил записать. Есть два будет. Мне будет 4. Это спортовые работы. Да, я помню, в Бресте, как на канале, да. Вітаємо всіх аматорів білоруського жіночого футболу у Гомелі на стадіоні «Дзюшар номер 8, де після міжнародної паузи протягується 4-й тур чемпіонату Білорусі по жіночому футболі. І на гэтым стадіоні паміж собою згуляють футбольний клуб зборної Гомельської області і футбольний клуб «Мінськ». І ось з'являються команди на футбольному полі. Выводить их бригада арбітрів, яку узначальвае Алена Коноплянникова. І після традиційних ритуалів з прослуховуванням гімна Республіки Білорусь, потиском рук капітанів і арбітрів ми почнемо глядіти сьогоднішній матч. І ось рихтуються команди до прослуховування державного гімна.
І пакуль перарвемся дзеля гэтай традыцыйнай працэдуры. І вось традыцыйнае лёсаванне паміж капітанамі каманд. Падкінутая была манетка, якая абірае бок і ту каманду, яка будзе уводзіць мяч у гульню з першых секунд. І праз 2 тыдні мы вяртаемся на жаночы футбол. Была міжнародная паўза, падчас якой галоўная нацыянальная зборная Беларусі правяла вучэбна-трэніровачны збор ва Узбекістане, а моладзевая зборная Беларусі правяла збор у Мінску. Дарэчы, прадстаўніцы футбольнага клуба Мінск таксама прысутнічалі ў складзе нацыянальнай зборнай на гэтых матчах ва Узбекістане. І з прадстаўніц сталічнага клуба, якія былі в складзе нацыянальнай каманды, можна адзначыць брамніцу Паліну Малаеву, можна адзначыць новую футбалістку футбольнага клуба Мінск Валеру Богдан, Ганну Красікаву, Елізавету Гібу, абаронцаў, таксама паўабаронцаў Настасю Пабігайла і Ганну Сас, і нападаючую Мілану Сураўцаву. Як я ўжо сказаў, з'явілася падчас міжнароднай паўзы ў Мінску новая футбалістка, гэта абаронца Валерыя Богдан. Як сведчаць журналісты, вельмі хацела бачыць у гэтую футбалістку ў сваім складзе мінская «Дынама», але зрабіла Богдан выбар на карысць футбольнага клуба Мінск. А зборная Гомельскай вобласці і, ў прынцыпе, гомельская каманда вяртаецца ў жаночы футбол пасля вялікага амаль 10-гадовага перапынку. Мае гомельскі жаночы футбол буйныя традыцыі, але з перапынкамі гуляе каманда з гэтага паўднёвага горада у нашым жаночым чэмпіянаце. Напрыклад, была прадстаўленая гамельчанка ў першых 2 нацыянальных чэмпіянатах. Вы зараз паназіраем за небяспечная атака футбольнага клуба Мінск. І ўжо на першай хвіліне мог выйсці сталічны калектыў наперад, але працягвае атаку мінскі. Вось толькі зараз выносіцца мяч абаронай Гомеля, і ўжо на 30-й секундзе могла Настася Пабігайла рабіць лік 1-0, але ўсё ж такі не трапіў мяч у сетку брамы пасля стрэлу гэтай паўабаронцы. І скончым мы гаворку пра гісторыю гомельскага жаночага футбола. У першых 2 нацыянальных першынствах была прадстаўлена гамельчанка, потым з 2007 па 2012 год гуляла каманда з Дюшар нумар 8, менавіта на гэтым стадыёне, дзе мы зараз з вами знаходзімся. І ў гэтым годзе вярнуўся вялікі футбол, вялікі жаночы футбол у Гомель, і прадстаўлены гэты горад зборнай Гомельскай вобласці. Пра традыцыі тытулы Мінску ўжо
няма чаго казаць, уже много хто про гэта казаў. Неадначасовы чэмпіён Беларусі, неадначасовы ўладальнік кубка, галоўны у апошнія гады прадстаўнік нашай краіны у лізе чэмпіёнаў жаночай, які прывозіў вельмі вядомыя каманды, такія як нават Барселона. І вось зноў жа момант пасля падачы кутавога стварае футбольны клуб Мінск. Бачым мы ўжо за першыя дзве з невялікім хвіліны, што гатовы Мінск да актыўнага футбола, гатовы ствараць моманты, гатовы забіваць многа. І таму яшчэ звернемся да стартавых ладаў, пакуль у нас ёсць час. Галоўны трэнер зборнай Гомельскай вобласці Вікторыя Шолахова, якая у першым раўндзе кубка супраць Віцебска нават згуляла за сваю каманду на пазіцыі цэнтральнага абаронцы, ва ўзросце 45 гадоў абрала наступны склад. Брамніца сёння Вольга Гаўрук. І потым пасля гэтай атакі футбольнага клуба Мінск вернемся мы да палявых гульцоў. Вось бачым мы яшчэ адзін сейф брамніцы зборнай Гомельскай вобласці. У полі гуляюць нумар 17 Валерыя Неберова, нумар 5 Наталя Васько, нумар 10 Анастасія Кажарская, нумар 14 Дар'я Куксо, нумар 9 Аліна Шутова, нумар 15 Ганна Шила, нумар 8 Вероніка Кузьмянцова, нумар 6 адзіны легіянер на абодва склады украінка Яна Тихонова, нумар 11 Вікторыя Дзекавец і нумар 7 Ян Есьман. Галоўны трэнер, як я ўжо адзначаў, Вікторыя Шолахова. Андрей Юрьевич Пышнік абраў наступны стартавы склад футбольнага клуба Мінск на гэтую гульню. Брамніца нумар 12 Паліна Малаева, у полі нумар 7 Елізавета Пінчук, нумар 21 Карына Станкевич, нумар 23 Вікторія Марчик, нумар 30 Ганна Красікова, нумар 33 Елізавета Гіба, нумар 10 Карына Таваревич, нумар 4 Ганна Кашинская, нумар 99 капітан команды Мілана Сураўцава, нумар 73 Настасія Пабігайла і нумар 71 Ганна Сац. І вось пакуль звяраліся мы да стартавых складаў, неяк перахапілі дзяўчаты з гомельскай каманды ініцыятыву, ўсё ж такі ўвайшлі ў гульню пасля такога вось холоднага душа з момантаў ад футбольнага клуба Мінск, але гэта вось толькі быў толькі часовы прахоп ініцыятывы. Зноў футбольны клуб Мінск ідзе ў атаку, рыхтуецца падача з фланга. І вось адыходзіць мяч бліжэй да брамы Паліны Малаевай. Нават брамніца сустрэнецца з мячом каля цэнтральнага кола. У такім стылі Мануэля Нойера выйшла Паліна Малаева амаль да цэнтру поля. І вось перахоп ад гомельскіх дзяўчат, адбіліся яны, і спроба выйсці ў сваю атаку скончылася ўжо каля цэнтральнага кола. Зноў жа атака Мінска. З мячом Ганна Сас аддае пас у цэнтр штрафной. З мячом сустракаецца Настасія Пабігайла, б'е па браме, і мяч ідзе вышэй і па-за межамі стоек брамы. Будзе ўводзіцца мяч абаронцай. Аддае гэтае права Вольга Гаўрук. Бачым мы такое становішча ў другім туры, калі Мінск гуляў з бабруйчанкай. Таксама у бабруйскай камандзе ўводзіла мяч у поле абаронца. І, як мы бачым, гэта нерэдкая сітуацыя для беларускага жаночага футбола. Вось зноў жа атака Мінска была з мячом Мілана Сураўцава, дала яна на Пабігайла, якая зноў б'е па браме, блакуецца гэты удар.
І выходзіць з абароны вельмі няўдала зборная Гомельскай вобласці. І вось толькі зараз змаглі дзяўчаты з Гомеля выбіць мяч у аут. Але застаецца ён у сталічных футбалістак. І зноў жа атака футбольнага клуба Мінск. Зноў яны вось такімі хвалямі, як цунамі, навальваюцца на браму зборнай Гомельскай вобласці. І ўсё бліжэй Мінск да забітага гола. Можам адзначыць, што ў першыя 8 хвілін на свой гол футбольны клуб Мінск нагуляў. Усё-такі звернемся да стартаў каманд у гэтым чэмпіянаце Беларусі. Футбольны клуб Мінск, госць гэтага стадыёна, адзін з лідараў нашага чэмпіяната. Пасля 3 матчаў меў Мінск 9 пунктаў у турнірнай табліцы. Вось зноў жа атака, стрэл па браме, гол забівае футбольны клуб Мінск ужо на 8-й хвіліне матча. Як мы казалі з вами, за першыя хвіліны на свой гол Мінск нагуляў, і на 8-й хвіліне канвертаваўся гэты ціск футбольнага клуба Мінск у забіты мяч. І вось да гэтага матчу меў футбольны клуб Мінск 9 пунктаў у турнірнай табліцы, 24 забітых гола, 0 прапушчаных. Ужо можам сказаць, што забіў Мінск 25. І ў першых матчах перамог Мінск футбольны клуб Віцебск з лікам 16-0. І зноў момент у сталічных дзяўчат, нават не даюць яны звярнуцца да сваіх першых матчаў. І ў першых турах з аднолькавым лікам 4-0 перамаглі дзяўчат з Мінска футбольны клуб Зорка БДУ і футбольны клуб Бабруйчанка. Але супрацьлеглы такі старт у футбольнага клуба зборнай Гомельскай вобласці, які я з вашага дазволу буду скарачаць да футбольнага клуба Гомель. 2 гульні згулялі гомельскія дзяўчаты, бо ў першым туры не гулялі яны свой матч з Магілёўскім Дняпром, будзе ён згуляны пазней, бо вельмі позна скончылася камплектаванне гэтай гомельскай каманды. Прайгралі яны 2 матчы з вельмі вялікімі лікамі. 0-11 яны прайгралі Нёман Гродзенскаму і 0-13 у Мінску прайгралі Зорцы БДУ. І вось цікавы момант, што розніца мячоў у футбольнага клуба Мінск 25-0 зараз, а у футбольнага клуба зборнай Гомельскай вобласці ці футбольны клуб Гомель, як ён пазначаны на табло, мінус 25, то бок 0-25. Адзначым мы, што камплектаванне футбольнага клуба Мінск яшчэ далёка не скончана, як азначае вядомы ў колах беларускага жаночага футбола журналіст Дмітрый Сіняк, будзе працягвацца камплектаванне футбольнага клуба Мінск менавіта легіянеркамі, менавіта на дзяўчат з замежжа будзе рабіць стаўку ў камплектаванні трэнерскі штаб футбольнага клуба Мінск. І ўжо абаронца Аномы Эбі і паўабаронца Рэгіна Оту падпісалі па сведчаннях гэтага журналіста кантракты з футбольным клубам Мінск. Вярнулася Эбі ў стан гаражанак. І скончым мы гэту гісторыю пасля атакі футбольнага клуба Гомель, якая ўсё-такі сканчваецца няўдала за добрай працы абаронцаў футбольнага клуба Мінск.
Назіраємо за атазною атакою мінських дівчат. Суровцева тягнула м'яч у центрі, віддає пас. Вертається м'яч до капітана, стрел по брамі. І йде м'яч літерально у міліметрах від далекої, від Вольги Гаурук стойки. І не трапляє у браму. І кончимо ми історію про комплектування Мінська. Як я вже означав, нігерійська оборонця Анома Ебі уже гуляла за столичный клуб. С 2014 по 2016 год и она обороняла колеры минской команды. Провела в нашем чемпионате 37 матчей, забила 7 голов. И двойче она гуляла с Минском у 1/16 финала Лиги чемпионов. И снова атака футбольного клуба Минск. Тут фіксує ніяк під собою оборонця м'яч, повинна рефери спинити гульню, що вона і робить. Так туда же. Куда они уходят? Разыграйте быстро, пока не подумают. І вольний стрел дається на користь футбольного клуба Мінськ. Будує свій мур збірна Гомельської області. І поглядім за гэтым нетиповим стандартом, які виконується у межах штрафної пляцовки футбольного клуба Гомель. І нешта вельми громко кричить своєму муру Вольга Гаурук. Іде стрел по брамі і відбивається все ж таки гомельська оборона. І протягується гульня все ж таки з ліком 1-0. Так само, як я вже означав, перейшла футбольний клуб Мінськ оборонця Регіна Оду. І під гэту історію забиває Мінськ вельми пригожим ударом з позамежжя штрафної пляцовки свій другий гол. І вже на 14-й хвилині, ще не поспіла початися 15-та, становиться лік 2-0 на користь футбольного клуба Мінськ. І скончимо ми про Регіну Оту, як свідчить. Ось зараз гуляла собі рукою 8-й номер гомельської команди. Це була Вероніка Кузьмянцова. Не вельми много вядома про нігерійську паўабаронцу Регіну Оту. Вось з ножа момант і мимо йде мяч пасля такого стрелу, пасля прострела. І бачимо, що за перші 15 хвилин уже на разгромный лік створили момантаў дзяўчаты з Мінска. Але пакуль не ўсё яны рэалізуюць. Вядома пра новую нігерійскую паўабаронцу тое, што гуляла яна у складзе сваёй алімпійскай зборнай у афрыканскай кваліфікацыі да Алімпіяды ў Токіа, але не трапіла гэта афрыканская зборная у фінальны турнір. Але гэты выступ дазволіў дзяўчыне перайсці у стан футбольного клуба Мінск. Адзначым мы, што сёння гуляюць паміж сабой адны з найбольш маладых каманд нашага першынства, калі у склад футбольного клуба Мінск амаль у поўным складзе перайшла зборная Беларусі да 19 гадоў, то зборная Гомельскай вобласці прадстаўлена дзяўчатамі, якія гулялі за каманды гэтага рэгіёну у моладзевым чэмпіянаце на ліцэнзіі, як кажуць у нашым футболе. І пакуль дастаткова цяжка даецца гомельскім дзяўчатам пераход
у дарослы сур'ёзны беларускі футбол. Зноў жа назіраем за спробай Мінска выйсці у сваю шматлікую атаку. Вельмі много футболістак Мінска уздымаецца у атацы на палову поля суперніц, толькі Паліна Малаева, брамніца, застаецца на сваёй палове, але і вялікай лічбай абараняюцца гомельскія дзяўчаты. Бачым мы, што толькі цэнтральная нападаючая застаецца вольнай ад абарончай працы, каб мець магчымасць выбягаць у контратакі. І вось такой цэнтральнай нападаючай сёння ў Гомеля з'яўляецца 11 нумар Вікторыя Дзікавец. Ось увялі дзяўчаты з Мінска мяч за аўта, і фол у атацы фіксуе Алена Канаплянікава. Пяройдзе мяч да футбольного клуба зборная Гомельскай вобласці. І паназіраем, што зможа стварыць гэтая сапраўды маладая каманда пасля гэтага стандарта. І вось 4 футбалісткі у жоўта-зялёных цішотках знаходзіліся на палове поля Мінска, але не дайшоў да іх мяч. Перахоп быў ад дзяўчат у бела-чырвона такой цёмна-сіняй, цёмна-блакітнай форме. І выходзіць у сваю атаку Мінск. Пабегайла, аддае пас. І захоўваецца мяч у Мінска, зноў Пабегайла. Страляе яна па браме і спыняецца гульня пасля таго, як рэферы фіксуе становішча па-за гульнёй. Але дастаткова небяспечна адбівала Ольга Гаўрук мяч перад сабой. Падобны прыклад можам мы успомніць з мужчынскага футбола, калі ў дынамаўскім дэрбі у трэцім туры вось так адбіваў мяч перад сабой Ягор Хаткевіч, і скончылася гэта голам брэсцкага Дынама. Таму дастаткова небяспечны вот такі момант, калі адбівае брамнік мяч перад сабой. Успомнім мы учорашні матч на гэтым стадыёне у мужчынскай вышэйшай лізе, калі двойчы змагла Іслач адзначыцца пасля таго, як Канстантин Рудзянок, брамнік з Падарожніка рэчыцкага, адбіваў мяч перад сабой. Усё ж такі для тых, хто учора пытаў у каментарах да трансляцыі, усё ж такі можна выкарыстоўваць форму спадарожнік да назвы рэчыцкага спутніка, бо у адкрытых крыніцах менавіта так перадаецца беларуская форма назвы гэтага клуба. І вось вернемся мы да гульні футбольнага клуба зборная Гомельскай вобласці футбольнага клуба Мінск. Будзе зноў уводзіць каманда гаспадар мяч ад сваёй брамы пасля атакі футбольнага клуба Мінск. І цікава было б зазірнуць у статыстыку гэтага матча пасля 21 хвіліны і проста пабачыць, наколькі тотальна валодае сітуацыяй футбольны клуб Мінск і наколькі больш па ўсіх паказчыках
статыстыка гуляе за менавіта сталічную каманду. І зноў жа далёкі стрэл ад Ганны Сас. І другі далёкі стрэл. І адбівае мяч гомельская брамніца. Перапраўляю яго на кутавы, але дастаткова небяспечны быў момант. Мог мяч пасля гэтага рыкашэту заляцець у браму каля бліжэйшай да брамцы стойкі, але пайшоў ён па-за стойкай, па-за брамай, і будзе Мінск падаваць кудавы. Ідзе падача на бліжэйшую стойку, стрэл і не трапляе. Пасля такога вось нечаканага стрэлу ці паса гэты мяч у браму футбольнага клуба Гомель. Все ж таки давайте з вами адзначым, што усе новыя каманды у гэтым чэмпіянаце, якія з'явіліся, вельмі цяжка пачынаюць наш чэмпіянат. Гэта тычыцца і футбольнага клуба Віцебск, які прайграў 3 гульні з агульным лікам 1-29 і мог перамагчы толькі зборную Гомельскай вобласці у кубку з лікам 1-0. Гэта і зборная Гомельскай вобласці, якая мае розніцу ўжо 0-26. Гэта і Дынамо Брэст, нягледзячы на тое, што гуляў Бацар у апошнім сезоне вышэйшай лігі. Мае брэсцкая каманда розніцу 0-31 і 3 паразы ў пасіве. Гэта і новы склад зборнай для 19 гадоў, які мае розніцу 0-23 і 3 паразы ў пасіве. І з традыцыйных каманд ўсё ж такі памыліўся я у статыстыцы зборнай У-19. Мае яна 2 паразы і нічыю, выбачаюся, згуляла яна ў нічыю з Бабруйчанкай. Таксама вось са старых каманд няўдалы старт у Бабруйчанкі, толькі 1 пункт. Але ўсё ж такі у абарону бабруйскіх дзяўчат адзначым тое, што вельмі цяжкі календар на пачатку быў у гэтай каманды. Згулялі яны з мінскім Дынама і з Мінскам у першых 2 турах. І толькі з зборнай У-19 змаглі атрымаць першы пункт у турнірнай табліцы. Вось зноў жа у атацы футбольны клуб Мінск. Толькі працу ў абароне і рэдкія спробы выйсці ў контрвыпады бачым мы у Гомеля. Вось зноў кутавы. І чуем мы такія падказкі Андрэя Пышніка. Чуем мы падказкі нават з абодвух бакоў лавак запасных. Бачым мы, што актыўна і трэнеры вядуць гэтую гульню. І зноў будзем назіраць мы з вами атаку футбольнага клуба Мінск. Зацягваецца мяч у штрафную. Стрэл Міланы Сураўцавай па браме і забірае мяч у рукі Вольга Гаўрук. Добра згуляла ў гэтым моманце Ганна Сас. Дацягнула мяч амаль да межаў поля. Знайшла пасам Мілану Сураўцаву, але не атрымаўся ў капітана Мінска удар па браме. І вось пасля
таки другой хвали отбивается гомельская оборона. Але уже третью атаку за эту хвилину будем назирать мы от футбольного клуба Минск. Красикова отдає мяч у центр. Тут з ним сустракається Сас. Побегайло. Мяч штрафной. Ідзе подача. І здымае гэтую подачу Ольга Гаурук. Але кутавы атрымлівае футбольны клуб Мінск. Даволі небяспечны быў апошні. Амаль не трапіў мяч у браму гомельскай каманды. І паназіраем мы, што зараз можа прапанаваць футбольны клуб Мінск. Зноў падача на бліжэйшую стойку. Спроба прабіць. Вось лётае мяч у паветры у штрафной футбольного клуба Гомель. Стрэл ад Побегайло і робіць адналік 3-0. Зноў жа далёкі стрэл з-па-за межаў штрафной, і ўжо нічога не змагла зрабіць Ольга Гаурук, каб абараніць свае вароты ад гэтага стрэла. Бачым мы, што расчаравана выбівае брамніца мяч са сваіх ворот. І ўжо ў чацвёрты раз за гэты тайм, калі лічыць першы вот мяча з цэнтра поля, пачынае Гомель гульню з такога становішча. Побегайло, цягне мяч у штрафную. Можа праб'е, і б'е яна па воротах. І ідзе мяч міма. Вымаўляе Ольга Гаурук сваім абаронцам за гэтую серыю памылак, якую мы бачылі. І магла гэта серыя памылак прывесці ўжо да ліку 4-0 у першым тайме. А калі казаць па раскладах гаспадарэй госці да ліку 0-4. Але пакуль лік 0-3. І вось Ганса у добрым становішчы сустракаецца з мячом, але не змагла яна яго апрацаваць. Быў перахоп ад гомельскіх футбалістак, але адказны перахоп ад Мінска. Далёкі стрэл. Але ідзе мяч вышэй за браму. І зноў жа атрымлівае ад брамніцы папярэджанне абарона зборнай Гомельскай вобласці за тое, што не трымае сваіх гульцоў. І вось ужо памылкай Ольгі Гаурук магла скарыстацца Настасья Побегайло, але заблакаваны быў гэты стрэл. Сас б'е па браме, зноў блок. І вось толькі зараз сканчваецца гэта атака футбольного клуба Мінск. Вось спрабуе проста такі далёкі пас разгарнуць свой наступ Гомель, але сыходзіць мяч па-за межы поля. І вяртаецца до футбольного клуба Мінск. І другі аут за хвіліну мы з вами побачым. І фол на Мілане Сураўцавай быў зафіксаваны. Хутка пачалі мінчанкі гульню пасля гэтага стандартнага становішча. Змяняюць яны фланг. Тут Ганасас открывается под передачу, яе атрымлівае, ідзе мяч у цэнтр, Красикова, вяртае мяч у цэнтр. З мячом Карына Станкевич, дае перадачу яна на Ганну Сас, але не змагла утрымацца гэта паўабаронца на нагах і не сустрэлася з мячом праз тое, што проста звалілася на поле. Але працягваецца атака футбольного клуба Мінск. Усё ж таки сустрэлася з мячом Сас і будзе пенальці
Пасля фолу на гэтай паўабаронцы прызначаны у браму зборнай Гомельскай вобласці. Сама Ганна яго будзе прабіваць. І паглядзім мы на гэта рандеву Ганны Сас і Вольгі Гаўрук. Рыхтуецца 71 нумар да стрэлу. Ідзе удар у ніжні кут. І лік становіцца 4-0 на карысць футбольнага клуба Мінск. Забівае Ганна Сас свой гол з пенальці. І на 32-й хвіліне чацвёрты гол залятае у браму футбольнага клуба зборная Гомельскай вобласці. Скончыўся у нас першы матч нашага сённяшняга матч-дэй, скажем по-англійску. Зорка БДУ у Брэсце перамагла футбольны клуб Дынамо Брэст з лікам 9-0. І бачым мы зноў жа атаку футбольнага клуба Мінск. Стрэл па браме. Вышэй ён ідзе. І вось у нас пасля 4 матчаў раўняецца Зорка БДУ з Нёманам, з мінскім Дынамо. І калі лічыць пункты пасля 3 гульняў і з Мінскам, але маюць і Нёман, і мінскае Дынамо гульню ў запасе. А пасля гэтай гульні будзе, калі нічога не зменіцца, адзінаасабістым лідарам табліцы наш футбольны клуб Мінск з 12 пунктамі. І ўжо розніца плюс 28 у футбольнага клуба Мінск. Працягваем мы яе лічыць падчас гэтага матча. І такой вось цікавы момант трэба адзначыць, што зламалася ў Гомелі табло. І завісла яно на часе 31:55. Але працягваецца наш матч нават з такой праблемай. Ідзе 34-я хвіліна, і пасля гэтай падачы залятае мяч у браму Вольгі Гаўрук. Робіцца лік 5-0 на 35-й хвіліне. Нешта падобнае было на спробу Ліонеля Месі у апошнім Эль-Класіка закруціць мяч у браму, але гэтая спроба ўсё ж такі была ўдалая, была яна не з кутавога. Але ўсё ж такі нашым падабенствай, што можам мы пабачыць такія прыгожыя тэхнічныя моманты ў нашым жаночым футболе. І гэта насамрэч робіць вялікі піяр нашаму жаночаму чэмпіянату, нашаму жаночаму футболу, што не кожны гулец у мужчынскай вышэйшай лізе здолее вось так прабіць, вось так закруціць мяч і проста знойдзе нават не тое, што магчымасць, а не запалохаецца такога стрэлу хтосьці з гульцоў мужчынскай вышэйшай лігі. Але ў жаночым футболе вельмі часта бачым мы вось такія менавіта прыгожыя тэхнічныя моманты. І такія галы гэта насамрэч брыльянты нашага футбола. І вось пакуль мы выказвалі прыгожыя словы голу, атрымала пашкоджанне Яна Есьман з зборнай Гомельскай вобласці. Выходзіць доктар гомельскай каманды на поле, каб аказаць дапамогу. Будзе вымушаная гэтая футбалістка, паўабаронца сысці з поля пасля гэтага. І дачакацца дазволу
Алены Канаплянікавай, сённяшняга арбітра, якая прадстаўляе Магілёўскі рэгіён, дазволу выйсці на газон. Атрымаўшы пашкоджанне Яні Есьман 16 год, самая маладзейшая яна ў складзе футбольнага клуба Гомель, 2005 года нараджэння. Гэтая футбалістка. Але ўсе 3 гульні сваёй каманды ў гэтым чэмпіянаце яна правяла без замен. І вось зноў жа атак футбольнага клуба Мінск. Ужо я згубіўся, колькі мы іх пабачыў у гэтым тайме. Стрэл, адзін стрэл, другі па браме. Першы скончыўся сейвам Вольгі Гаўрук, другі пайшоў вышэй за браму. І вось будзе уводзіць ударом ад сваіх варот абаронца. Зноў абаронца футбольнага клуба Гомель. Ідзе мяч на фланг. Там барацьба за гэты мяч была, якую выйграюць футбалісткі футбольнага клуба Мінск. Цягнецца мяч наперад. Ідзе удар по браме і пайшло у нас табло на гомельскім стадыёне, але пакуль недакладна. І бачылі мы добрыя індывідуальныя дзеянні Вікторыі Марчык. І вось чуем мы ўжо падказкі з гомельскай лаўкі. А Мінск зноў жа працягвае сваю атаку. Зарабляе футбольны клуб Мінск кутавы. Ужо напрыканцы нашага першага тайма, 40-я хвіліна пайшла. Праз кароткі пас быў гэты розыгрыш, спроба прабіць па браме. Зноў жа зрабіць нешта падобнае на апошні гол футбольнага клуба Мінск. Але трапляе мяч у стойку, выходзіць ён па-за межы поля. І працягвае атака сталічных дзяўчат. Стрэл ад Ганны Сас і ідзе мяч вышэй. Вось, дарэчы, успомнім мы матч першага раунда Кубка Беларусі, у якім зборная Гомельскай вобласці гуляла з Віцебскам, прайграла 0-1, але Дмітрий Сіняк, на якога я ўжо спасылаўся ў гэтай трансляцыі, адзначаў, што гэта быў матч клубаў без асноўных брамнікаў, бо і брамніца футбольнага клуба Віцебск, і брамніца зборнай Гомельскай вобласці атрымалі пашкоджанні. І вось гуляе у складзе зборнай Гомельскай вобласці Вольга Гаўрук. А асноўная брамніца гомельскай каманды
Настасья Мацыяўскас атрымала пашкоджанне ў гульні трэцяга тура з Зоркай і патрэбен пэўны час, каб залячыць сваё пашкоджанне і вярнуцца ў абойму сваёй каманды. Сураўцева, жорсткая сустакая абаронца гомельскай каманды, але выйшла Мілана пераможцам з гэтага становішча, дала пас пад удар сваёй партнёршай па камандзе. Ну і вось адсутнасць Настасьі Мацыяўскас, гэта вялікі шанец для Ольгі Гаўрук, каб сябе праявіць. Але пакуль не вельмі вясёлыя лічбы для гомельскай каманды бачым мы на табло. Але ўсё ж такі трэба адзначыць, што некалькі сейваў было ад абраніцы зборнай Гомельскай вобласці. Усё ж такі не ўсё так сумна, як магло б здавацца на першы погляд, але татальную дамінацыю дэманструе футбольны клуб Мінск у гэтым тайме і вядзе з лікам 5-0. 44-я хвіліна у нас ідзе. І вось спроба футбольнага клуба Мінск забіць 6-й мяч. Зноў мяч ідзе вышэй за браму. І будзе зноў хтосьці з абаронцаў Гомеля уводзіць мяч у гульню. І нягледзячы на лік, працягвае Мінск атакаваць, працягвае Мінск спробы забіць яшчэ. Пабегайла, атрымлівае ўсё ж такі перадачу ад Станкевіч. Стрэл па браме, гэта гол! Які тэхнічны удар ад Настасі Пабегайла. Трапіў там мяч у перакладзіну, трапіў мяч у штангу, і ўсё ж такі з трэцяй спробы заляцеў у браму Ольгі Гаўрук. Забівае Мінск на 45-й хвіліне 6-й мяч. І, здаецца, нічога не дадае Алена Канаплянікава да гэтага тайма. І пасля уводу мяча за цэнтр поля скончым мы першы тайм гэтай гульні. Але дае яшчэ дагуляць Алена Канаплянікава пэўныя секунды, якія згубілі дзяўчаты на стандартным становішчы. І вось ідзе Ольга Гаўрук забіраць мяч. Бачым мы адсутнасць на сённяшнім матчы ці дзяўчат, ці хлопцаў, якія падаюць мячы, і вымушаныя футбалісткі самі падбіраць свае снарады, якія вылятаюць кудысьці далёка. Вось зараз згубіла пэўныя секунд 30 Ольга Гаўрук на тое, каб схадзіць за мячом. І ўжо гэты час мы будзем
глядзець футбол, гэты час дасць рэферы дзяўчатам пагуляць. Але адзначым мы, што нічога не дадала Лена Коноплянікова да гэтага тайма. І вось зараз сканчваем мы наши 45 хвілін, якія хутчэй за ўсё выліліся ў 46 з-за стандартных становішчаў, з-за таго, што сыходзілі дзяўчаты. Адказваюць мне, 46 хвілін 36 секунд згулялі дзяўчаты ў першым тайме, і сыходзяць яны на адпачынак. Адпачнем і мы. Футбол вообще не смотрит. На нем Какой прекрасный матч. Про одну команду.
Пасля традыцыйных рытуалаў з праслухоўвання гэту гісторыю у поўным складзе перайшла зборная Беларусі, ходзіліся на паўская форма на новыя каманды. Апошні бачым мы, але пакуль лікнула, цягне мяч з-па-за мяч штрафной, ідзе падача і здымае гэтую падачу Ольга Гаўрук. Але кутавы атрымлівае футбольны клуб Мінск. Даволі небяспечна трапіў мяч. На лік 3-0. Зможа даць браму гомельскай каманды. І паназіраем мы, што зараз можа прапанаваць футбольны клуб Мінск. Зноў падача на бліжэйшую стойку. Спроба прабіць. Вось лётае мяч у паветры у штрафной футбольнага клуба Гомель. Стрэл ад у области. Ганны Сац і Ольгі Гаўрук. Рыхтуецца 71 нумар да стрэла. Ідзе удар. Будзе пенальці. Дае перадачу яна на Ганну Сац, але не змагла ўтрымацца. Гэта паўабаронца на нагах. І не сустрэлася з мячом праз тое, што просто звалілася на поле. Але працягваецца атака футбольнага клуба Мінск. Усё ж такі цэнтр. За мячом Карына Станкевич. Дае перадачу яна на Ганну Сац, але не змагла ўтрымацца. Гэта паўабаронца на нагах. І не сустрэлася з мячом праз тое, што просто звалілася на поле. Але працягваецца атака футбольнага клуба Мінск. Усё ж такі сустрэлася
Вяртаемся мы на гомельскі стадыён «Дзюшар» нумар 8, дзе між сабой гуляюць зборная Гомельскай вобласці і футбольны клуб «Мінск» у межах 4-го тура жаночай вышэйшай лігі. Пасля першага тайма на табло зафіксаваны лік 0-6 на карысць гасцей. І рыхтуюцца дзяўчаты да другога тайма. Бачым мы, што зборная Гомельскай вобласці ўжо нават стала па пазіцыях. Па схеме 5-2-3 гуляе гэта гомельская каманда. Вось, бачым мы, расставіўся і Мінск. І дае Аленка Наплянікова свісток да пачатку другога тайма. Прайшоў у нас перапынак без замен. Тыя ж стартавыя склады захавалі трэнеры і зборная Гомельскай вобласці футбольного клуба «Мінск», і таму хуценька нагадаем вам составы команд, якія пачыналі нашу гульню. Зборная Гомельскай вобласці, брамніца нумар 1 Вольга Гаўрук, у полі нумар 17 Валерія Неберова, нумар 5 Наталья Васько, нумар 10 Настасья Кажарская, нумар 14 Дар'я Куксо, нумар 9 Аліна Шутова, нумар 15 капітан команды Ганна Шила, нумар 8 Вероніка Кузьмянцова, нумар 6 Яна Тихонова, нумар 11 Вероніка Дзікавец і нумар 7 Яна Еспан. Галоўны трэнер команды Вікторія Шолохова. Конечно. Усё ж таки адзначым мы одну замену у стане футбольного клуба «Мінск». Дае Андрей Пушнік шанец сваёй другой брамніцы Марыі Толстой. І таксама бачым мы другую замену адразу у складзе футбольного клуба «Мінск». Замест Лізаветы Гібы, нумар 33-го, на поле з'явілася нумар 2 Ульяна Асаула, якая вярнулася у заявку футбольного клуба «Мінск». І адсутнічала яна там, скажем так, па нефутбольных прычынах. І цяпер склад футбольного клуба «Мінск» выглядае у нас наступным чынам. Нумар 1 брамніца Марыя Талсая, у полі нумар 2 Ульяна Асаула, нумар 7 Елизавета Піншук, нумар 21 Карина Станкевич, нумар 23 Вікторія Марчик, нумар 30 Ганна Красікова, нумар 10 Карина Таваревич, нумар 4 Ганна Кашинская, нумар 99 Мілана Сулцова, нумар 73 Настасья Побігайла і нумар 71 Ганна Сас. І працягваем мы назіраць ужо ў другім тайме атакі футбольного клуба «Мінск», і робіць сталічная каманда лік 7-0 на сваю карысць ужо на 49-й хвіліне. 3 з невялікім хвіліны спатрэбілася дзяўчатам з Мінска, каб забіць свой 7-й мяч у браму Вольгі Гаўрук. Дарэчы, цікавы факт наконт лаўкі запасных футбольного клуба зборная Гомельскай вобласці. Няма там яшчэ адной брамніцы, толькі 2 дзяўчыны на такой пазіцыі знаходзяцца ў заяўцы клуба, а асноўная брамніца футбольного клуба Гомель ці зборная Гомельскай вобласці, як вам будзе лепш, атрымала пашкоджанне ў апошнім туры і не можа пакуль дапамагчы сваёй камандзе.
точнее. І ось чуємо ми подсказки, каб былі больш дакладныя перадачы футбольнага клуба Мінск. Сураўцева апрацавала гэты мяч, які доўга скакаў каля яе ног. І вось цікавы факт яшчэ наконт заяўкі футбольнага клуба зборнай Гомельскай вобласці. На той час, пакуль мае траўму Настасья Мацыяўскас, асноўны брамнік гэтай каманды зборнай Гомельскай вобласці, у заяўцы каманды як брамнік заяўлена Вікторыя Шолахова, галоўны трэнер. Але у апошнім матчы з футбольным клубам Віцебск на кубак выходзіла гэтая спецыяліст на пазіцыі такой вось ужо памерлай у сучасным футболе, на пазіцыі лібера. І вось жоўтую картку дэманструе Алена Канаплянікова камусьці з абаронцаў зборнай Гомельскай вобласці. Каля штрафной было ў нас парушэнне. Нават на пэўны час здавалася, што можа прызначыць магілёўскі арбітр пенальці, але вельмі небяспечны штрафны будзе прабіваць футбольны клуб Мінск. Ідзе стрэл па браме. Даходзіць мяч да Гаўрук, і там вельмі небяспечна складалася ситуація для брамніцы зборнай Гомельскай вобласці, але ўсё ж таки змагла яна зарыентавацца і забраць мяч у рукі. І вось зноў жа недакладны вынас мяча ад брамы, перахоп ад футбольнага клуба Мінск, разгортваюць сталічныя дзяўчаты сваю атаку, але адбіваюцца дзяўчаты з Гомеля. І ўжо праз такую серыю аўтаў будзем мы назіраць працяг атакі Мінска. І зноў жа аўт. І падаецца нават, што тая футболістка Мінска, якая выконвае гэтыя стандартныя становішча, нават не сыходзіць з месца, бо 3 аўты прыкладна ў адной кропцы зарабілі мінскія футболісткі. Вось небяспечна ўваходзіла у штрафную нападніца футбольнага клуба Мінск, і адбіліся гомельскія дзяўчаты, перавялі мяч на аўт, але аўт у такой пазіцыі, з якой можна выцягнуць вельмі небяспечны момант, і другі пенальці ў нашым матчы будзе прызначаны. І жоўтую картку атрымлівае абаронца зборнай Гомельскай вобласці. Такі жорсткі кантакт быў, яшчэ больш жорсткі, чым у выпадку у першым тайме. І 100% пенальці. І мае шанец Ганна Сас забіць уже другі гол, зраўняцца з Ганнай Кашынскай па колькасці галоў у сённяшнім матчы. Вось замена у складзе зборнай Гомельскай вобласці. І 8 гол залятае у вароты Ольгі Гаўрук. Забівае Ганна Сас другі. Тых дзяўчат, якія забівалі у нас у першым тайме. Адкрыла лік на 8-й хвіліне Мілана Сураўцева, на 14-й забіла Ганна Кашынская, на 28-й Настасья Побегайла, на 32-й пенальці Ганна Сас, на 35-й дубль оформила Ганна Кашынская, і на 45-й хвіліне свой другі мяч таксама забіла Настасья Побегайла. І вось на 54-й хвіліне да
такого клуба дублеров долучилася у нас Ганна Сас. Двойчы реалізувала на пенальці, двойчы стріла у нижній кут брами. І ось знову ж Мінськ йде на свій 9-й м'яч, знову атака. Ішла подача, яка була знята оборонцями футбольного клуба збірної Гомельської області. Поспел побачить у замене, что сошла с поля Алина Шутова, але не побачив, як його випустив тренерський штаб футбольного клуба Гомельці збірної Гомельської області на эту гульню на другий тайм. Ось отримала пошкодження брамниця збірної Гомельської області. Закликають медштаб этой команды на поле Лена Коноплянникова. И значим мы, что нема другой брамницы на лаўцы гомельской команды и нема у заяўцы як гульца галоўнага трэнера Вікторы Шолаховой, якая по заяўцы на сезон все ж таки могла б згуляць на позиции менавіта брамніка. Паглядзім, як будзе выходзіць з сітуацыі гомельская команда, але такое вельмі небяспечнае становішча мы бачым. Ось атрымала дапамогу Ольга Гаўрук, але не можа яна, здаецца, працягнуць гульню, трымаецца за спіну, не можа ўстаць і сігналізуе яна так неяк па байцоўску, як сігналізуюць люди, якія займаюцца барацьбой, што не можа яна працягнуць гульню, б'е рукой па газоне і сыходзіць толькі з дапамогай сваіх сакамандніц, сваіх партнёрш. І паглядзім, што будзе рабіць трэнерскі штаб Гомеля, што будзе, якое рашэнне будзе прымаць. І здаецца, хтосьці з палявых будзе апранаць форму брамніка і выходзіць абараняць свае вароты на апошнія 35-40 хвілін. Зноў жа атрымлівае дапамогу Ольга Гаўрук, і ўсё ж такі не можа яна працягнуць гульню. Калі я дакладна пабачу, Ганна Шыла, капітан каманды, апране брамніцкія пальчакі і на правах капітана будзе абараняць браму сваёй каманды. І паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Вельмі цяжкае становішча для зборнай Гомельскай вобласці, не толькі на гэты матч, але і на наступныя. Як мы адзначалі, Настасья Мацыяўскі ўжо атрымала пашкоджанне ў апошнім туры, зараз атрымала пашкоджанне Ольга Гаўрук. І, здаецца, у наступным матчы спатрэбіцца дапамога Вікторыі Шолаховай, трэнера гэтай каманды, якая, як я ўжо неаднаразова адзначаў, значыцца у заяўцы гомельскай каманды як брамніца. І вось паглядзім, што атрымаецца
у футбольного клуба Минск при таким становішчы. 8 голов пропустила Ольга Каурук. Але все ж таки пожадаем здоровья бравницы сборной Гомельской области. Неприемный контакт, хотя и у межах правил был паміж ёй и футболисткой Минска. И все ж таки пожадаем, каб гэтыя абставіны не выбілі яе на доўгі тэрмін з гульні. Ну і все ж таки адзначу, што нягледзячы на такія балючыя лекі, добрую справу робіць Гомельская вобласць, Дюшар нумар 8, тым, што дае шанец маладым дзяўчатам на тое, каб гуляць у вышэйшым дывізіёне нашага жаночага футбола. І адзначым, што менавіта з гэтай Дюшар, менавіта з гэтага стадыёна выйшла наша вядомая футбалістка, якая ў гэтым годзе толькі скончыла, якая ў гэтым годзе скончыла кар'еру, Настасья Харланова. І спадзяемся мы, што хтосьці з дзяўчат, які сёння толькі пачынаюць свой шлях у нашым вышэйшым дывізіёне, праз гады, праз гульні прыйдуць да ўзроўню Настасі Харланавай і будуць абараняць колеры нашых мацнейшых клубаў і нашай нацыянальнай каманды. Суровцева. Вяртае мяч Кашынская. Станкевич пропускае мяч да сваёй партнёршы, да і ўжо мяч у цэнтры штрафной пляцоўкі, ідзе прастрэл, але ён перарываецца дзяўчатамі з Гомеля, мяч у паветры і толькі ў перакладзіну трапляе зараз Мілана Суровцева. Вельмі небяспечна было, але так добра па брамніцку выходзіла паўабаронца гомельскай каманды, якая вымушана заняла месца у воротах. Ганна Шила. І перахоп мяча пасля вынаса ад Кашынскай, ідзе мяч наперад і аут на карысць Мінска. Суровцева. Станкевич. Пас у цэнтр абароны. Там Красікава сустракаецца з мячом, пас на Сас, яна далей. І перахоп ад гомельскіх футбалістак. Разгортваюць яны сваю атаку. Яна Есьман дадае мяч наперад. Дар'я Куксо бяжыць з гэтым мячом. Корпус у корпус. Сутычка і фол. З боку Ганны Кашынскай фіксуе Алена Канаплянікова. Здаецца, адна з першых магчымасцяў будзе у зборнай Гомельскай вобласці прабіць па браме Марыі Талстой. З гэтага даволі небяспечнага месца для стандартнага становішча. Зноў жа вернемся мы да прыкладаў з мужчынскага футбола, з такіх кропак і у нашым мужчынскім чэмпіянаце ёсць майстры палажыць, скажем, пакласці. Гэта і Шахбос Умараў, напрыклад, з Батыя. Гэта і той жа Павел Нехайчык з таго ж Батыя. Гэта і той жа пакінуўшы наш чэмпіянат Александр Наёк, які зараз гуляе ў Аренбургу.
А калі казаць пра зусім мастадонтаў сусветнага футбола, то з такой кропкі, не ведаю, Лео Месси, Криштиану Роналду, Гарет Бейл ці Роберто Карлос маглі б і забіць мяч. І вось ідзе прамы стрэл па браме і гол! 8-1 робіць лік зборная Гомельскай вобласці. Валерія Ніберова таким добрым стрэлам перакінула Марыю Толстую, не дазволіла гэтай брамніцы футбольнага клуба Мінск сысці сухой з нашага футбольнага поля, закінуць, захаваць сваю браму сухой. І, дарэчы, гэта першы мяч, які футбольны клуб Мінск прапусціў у гэтым чэмпіянаце. Вельмі добры, вельмі моцны удар ад Валерыі Ніберавай. І не падумайце па рэакцыі, не заўзее ваш каментатар за каманду Гомельскай вобласці, але ўсё ж такі шчырая радасць за такія моманты, калі маладыя футбалісткі адзначаюцца ў матчах супраць сапраўды каманд майстроў і атрымліваюць такія добрыя шансы. І вось зараз не паскараецца Дар'я Куксо на гэты мяч. Усё ж такі, здаецца, балюча ей пасля той сутычкі, якая прывяла да галевога штрафнога. Вось толькі зараз разбягаецца гэта футбалістка. Паглядзім, чым адкажа футбольны клуб Мінск. Сураўцава і афсайд фіксуе брыгада арбітраў. І давайте з вами адзначым, што Ганна Шыла захоўвае сваю браму сухой больш часу, чым Марыя Толстая. Вось такі цікавы статыстычны факт. Віншуем мы зборную Гомельскай вобласці з першым голам у гэтым чэмпіянаце. Ўжо заклікаюць з трыбун дзяўчыну нумар 14 памяняць, але працягвае на гульню ўсё ж такі. І вось зноў момант у Мінска. І міма брамы ідзе мяч. І рыхтуе ўсё ж такі замену трэнерскі штаб зборнай Гомельскай вобласці. Падаецца, ўсё ж такі Дар'ю Куксо будзе мяняць трэнерскі штаб, бо ўсё ж такі не можа яна разбегчыся пасля гэтага сутыкнення. Асаула атрымлівае мяч пасля аўта. Цягне яго наперад. Мадэ на фланг. Красікава яшчэ наперад. Па фланзе разгортвае сваю атаку Мінск. І рыхтуецца падача. Яна ідзе Сураўцава. І ўдваіх не даюць ёй стрэліць па браме абаронцы зборнай Гомельскай вобласці. Усё ж такі здолела Мілана Сураўцава прабіць. Адзначаем першы сейф Ганны Шыла у гэтым матчы. Вельмі будзем так прыглядаць за гэтай сітуатыўнай брамніцай і лічыць тыя дзеянні, якая нас зрабіла ў гэтай гульні. І адзначым, што першы сейф Ганна Шыла сёння ўжо зрабіла. Вось такая рыфма у нас атрымліваецца. Доўга рыхтуюць дзяўчаты з Гомеля падачу з аўта. І перайшоў так мяч праз лінію да дзяўчат з Мінска. Цікавы момант быў, што
З одной подачи атрымалася другая, з другой третья, з третьей четвертая. І ось толькі праз 4 ауты сыходзяць дзяўчаты з гэтага фланга. І сваю атаку разгортвае футбольны клуб Мінск. І другі раз сустракаецца з мячом Ганна Шыла, забірае яго ў рукі. І далёк выносіць яна гэты мяч, але там у той зоне знаходзілася толькі Ганна Кашынская. Але вяртае Мінск кантроль за гэтым мячом, і вось разбегаецца Дар'я Куксо за гэтым мячом, супраць яе Кашынская. І перахапляе у гэты раз у межах правілаў мяч Ганна Кашынская, дае на Марыю Толстую, вельмі небяспечна прэсінгавала Дар'я Куксо. І выносіць брамніца мяч па-за межы поля. Сураўцева пасля перахопу застрэлася яна з мячом, цягне мяч наперад. Знаходзіць вольную зону, але не зразумела яе партнёрка па камандзе. Была гэта Тацяна Шарашавец, якая выйшла у нас у другім тайме. Кашынская, Сураўцева, Сас, Красікова. І губляе мяч Ганна Красікова. Але вяртае кантроль Мінск сабе над мячом. Барацьба ў паветры. Стрэл па браме. Ідзе мяч міма. І ўжо 10-20, а можа і болей хвілін захоўвае Ганна Шыла сваю браму сухой. Успомнім мы тыя моманты, калі палявыя гульцы станавіліся ў браму. Вось зноў жа сейф Ганны Шыла пасля далёкага стрэлу. Узгадаем мы момант з Лігі Чэмпіёнаў, калі у гульні Манчестер Сіці у тым сезоне траўмаваўся Эдерсон, атрымаў чырвоную картку Клаўдіо Брава. І вымушаны быў Кайл Вокер устаць брамнікам, надзець пальчаткі, і захаваў Вокер тады сваю браму сухой. І вось зноў не можа Мінск забіць у браму Ганны Шыла. Падача з кутавога ад Мінска, і зноў мяч ідзе не ў браму, а кудысьці міма. І вось нават такі шлях таго, што палявы гулец можа стаць у браму, не абыходзіў нават самога Пеле. І у Кубку Бразіліі быў момант, калі асноўнага брамніка Сантаса Жылмара выдалялі з поля, і вымушаны быў кароль футбола станавіцца. І вось зноў у Мінска быў момант, каб прабіць Ганну Шыла. Праляцела яна міма мяча. І вось замена у футбольнага клуба Мінск. Вікторыя Марчык саступае месца Дар'і Макейчык на футбольным полі. Вось і скажам, што пакуль ідзе Ганна Шыла шляхам самога Пеле, бо у тым матчы Кубка Бразіліі кароль футбола таксама не прапусціў. Таксама зорак футбола, якія
абаранялі браму сваёй каманды, можна адзначыць Харі Кейна, нападніка Тоттенхэма, які спачатку ў матчы супраць грэчаскага Астераса адзначыўся хітрыкам, а потым павінен быў заняць месца ў браме, калі не здолеў дагуляць сустрэчу ў Галярыс. І тады Харі Кейн праз 2 хвіліны свой мяч прапусціў. Дарэчы, ёсць цікавая гісторыя з чэмпіянату Францыі, якая тычыцца той жа сітуацыі, што і гэтага матча, калі палявы гулец станавіўся ў браму, але была гэта сітуацыя ў знак пратэста, і тады футбольны клуб Бардо паставіў свайго футбаліста Жирэса, рост якога быў 163 сантыметры, і пасля 5 мячоў, які Ален Жирэс прапусціў, паставіў Бардо у браму Мар'юса Трезора, які прапусціў яшчэ адзін. Вось такі цікавы футбольны пратэст мы бачым. І калі у Бардо гэта быў такі флешмоб супраць дзеянняў, якія былі накіраваны супраць каманды, то мы зараз зноў падназіраем за Мінскам, які змагаецца з замком, які Ганна Шыла павесіла на браму сваёй каманды. І згадаем гісторыю футбольнага клуба Ньюкасл 86-го года, калі Ньюкасл гуляў з Вестхэмам. Перад матчам зламаўся ў іх асноўны брамнік Мартин Томас, а Дэвід Маккеллар, які быў другім брамнікам, атрымаў пашкоджанне ў першым тайме. Калі не змог згуляць ніводны з брамнікаў, на месца Маккеллара устаў абаронца Крыс Хедвард і атрымаў пашкоджанне. Так. І дзве такі брамніцкія замены зрабіў Ньюкасл, сканчваў ён у браме з Пітером Брэдслі і прайграў Вестхэму тады 1-8. Дарэчы, гэта ж лік мы бачым зараз і ў нашым матчы. Таксама узгадаем і гісторыю Чэлсі 2006 года, калі атрымаў пашкоджанне падчас гульні Карла Худзічыні, калі атрымаў сваё вельмі цяжкае пашкоджанне Петр Чэх, пасля якога ён гуляе ў танкавым шлеме, менавіта ў матчы з Рэдзінгам. І тады браму Чэлсі абараняў Джон Тэры, калі ніхто з брамнікаў не мог працягнуць гульню. І перамог тады Чэлсі 1-0, захаваў Тэры сваю браму без галоў. І вось зноў жа штрафны ад футбольнага клуба Мінск не будуе ўжо мур зборная Гомельскай вобласці. Адзначаюць прадстаўнікі Мінска, якія знаходзяцца каля мяне, што вельмі арыгінальнае рашэнне Гомеля. І вось з другой спробы падалі штрафныя дзяўчаты з Мінска. Ну і многа яшчэ можна ўзгадваць гісторыі, калі палявыя гульцы станавіліся ў браму. Гэта і Андрэй Тиханаў, гэта і Робі Сэвідж, і нават Філ Джагелка на пачатку кар'еры.
і Ян Колер. І нават легендарны Бобі Мур, англійскі футболіст, які ў 70-е гады таксама не цураўся брамніцкай працы. Сас. Кашинская. У центрі мяч доходить до Сас. Рихтує на стрел, але дає пас усё ж таки. Витискають її дзяўчаты со зборної Гомельської області. Асаула. Наперед. Шарашавец. Стреляе перакладзіна. Тут уже нейкая магія працуе на Гану Шила. До 80-х хвіліни не може футбольний клуб Мінськ забити у браму, яку обороняє паўабаронца і капітан зборної Гомельської області. Асаула. Перадача ў нікуды. І застаецца мяч у валоданні Мінска, але будзе Ганна Кашинская уводзіць яго з аута. Да, бліжэйшай партнёркі уводзіць гэта Ганна Красікова сустракалася з мячом. Асаула. Наперад. Барацьба за мяч. Сас. На фланзе Побігайла. Барацьба за мяч, подача. І ось ужо як сапраўдны палявы выносіць мяч Ганна Шила. 82-я хвіліна у нашым матчы ідзе. І пакуль ужо нават болей за Вольгу Гаўрук зрабіла сейваў Ганна Шила. І зноў стрэлам не можа знайсці кропку, з якой папасці у браму футбольны клуб Мінск. Разгортваецца ў атаку зборная Гомельскай области. Спроба далёкага паса праз фланг. І вось пераходзіць мяч да футбольнага клуба Мінск і рыхтуецца замена ў складзе гаспадарак. А пакуль сустракаецца з мячом на фланзе Ганна Кашинская, рыхтуе падачу, яна ідзе, але выносіцца мяч абаронцамі гомельскай каманды. Красікова страляе па браме. І ідзе мяч міма. І зноў жа вымушаны дзяўчаты самі мяч забіраць. Замена у складзе зборнай Гомельскай области. Сыходзіць Вікторія Дзяковец і выходзіць Настасья Бравіченко. Падача зноў сутавога. З мячом футбольны клуб Мінск, блакуецца гэты стрэл. Ужо ўсёй каманды абараняюцца гомельскія дзяўчаты, каб захаваць. Гэта сухар для Ганны Шила. Вось, дарэчы, гол зборнай Гомельскай области прапануюць у каментарах трансляцыі на YouTube.
призначить голом тура. Все ж таки вельмі пригожий штрафний удар атрымаўся і вельмі много добрых словаў пишуць глядачы нашай трансляцыі на YouTube гэтаму голу і можам чытаць нават каментары з замежа. Nice free kick, nice goal, goal of the week. And this goal for Gomel is pretty good. Вось такія каментары мы бачым ад замежных заўзятараў нашага жаночага футбола. І пагадзімся з імі. Вельмі прыгожы гол забілі дзяўчаты са зборнай Гомельскай вобласці і спрабуе Мінск разгортваць сваю атаку, але абараняюцца гомельскія дзяўчаты. І бачым мы, што у менавіта атацы фарміруе Мінск схему 4-2-4. Амаль усе дзяўчаты уздымаюцца наперад. Вось мог атрымацца такі падарунак для Сураўцавай. Але страхуюць адно абаронцы зборнай Гомельскай вобласці. І вось зараз фол на карысць мінскіх футбалістак, падаецца. Все ж таки забираюць мяч гамельчанкі, рыхтуюць свой штрафны, памыліўся ў гэтым моманце. І ідзе падача бліжэй да штрафной пляцоўкі Мінска, але перахоп, выходзіць Мінск у контратаку. Мілана Сураўцава спрабуе дагнаць мяч, гэта робіць. І прастрэл, стрэл па браме. І праз рукі Ганны Шыла ўсё-таки залятае мяч у браму зборнай Гомельскай вобласці. Не дацярпела Ганна літаральна 5-10 хвілін на тое, каб атрымаць сухар у гэтым матчы, але ўсё, што залежала ад сябе, яна зрабіла. І становіцца у нас лік 9-1. Замена яшчэ адна у зборнай Гомельскай вобласці. Бачым мы, што сыходзіць з поля Валера Неберова, аўтар першага гола Гомеля у гэтай вышэйшай лізе з таго прыгожага штрафнога, які мы не раз узгадвалі. І памяняе я Валерыя Ліс. Узмацненне такое бліжэй да абароны. 16 год гэтай паўабаронцы. І другі матч яна праводзіць у Заяўцы. І гэта ўсё ж такі адзначым дэбют Валерыі Ліс. Не выйшла яна у матчы з Зоркай БДУ, і 10-1 робіць лік футбольны клуб Мінск. Вось так паўгадзіны не маглі прабіць яны Ганну Шыла, і зараз літаральна за 1,5-2 хвіліны забілі двойчы. І бачым мы на табло лічбу 10-1. І не збіраецца Мінск спыняцца. І нават гэтая апошняя хвілін матчу хоча правесці сталічная каманда ў атацы. САС сыходзіць ад суперніцы, аддае пас на Красікаву.
Та на Суровцеву. Мілана переводить м'яч у фланг, вертається м'яч до капітана. Саула. Стріляє по брамі, блокує гомельська футболістка м'яча і болюча ёй після гэтага блока. А Саула на фланг м'яч переводить. Вертається м'яч до Ульяни. Знову перевод у фланг на Кашинську. Прострел. 11-1. И подается Милана Суровцева. Забивает 11-й мяч у браму сборной Гомельской области. 5 хвилин додає Алена Коноплянникова до основного часу нашей гулі. І ёсць у яе падставы на то, каб гэта зрабіць. Много было спынаў, было пашкоджанне Ольги Гаурук, был пенальти. Кашинская, пас на Саулу, тая ў центр. Стрел по браме и ідзе мяч вышэй. Ой, з нашага ракурсу дастаткова складана зараз працаваць менавіта на мінскіх атаках, бо много дзяўчат з сямёркамі з'явілася на полі Александра Цверко, 77 нумар. І можем блытацца з вами у гэтых сямёрках. Вось зараз ніякай блытаніны, біла па варотах Ганасас. І спрабаваў 7-й нумар зборнай Гомельскай вобласці. Яна Есьман выйсці ў атаку, але блокуецца гэты выхад. І рыхтуе падачу футбольны клуб Мінск. Не дацягваецца да мяча Ганна Кашинская. Даганяе яго Красікова. Чуе падказку бі. І які прыгожы гол. Забівае футбольны клуб Мінск на апошніх хвілінах. І робіць лік 12-1. Вельмі тэхнічна, вельмі так прыгожа забівае свой гол. Зараз побачым, хто гэта быў. Гэта была, калі я не памыляюся, Ганна Кашинская. І лік у нас 12-1. Саула. Подказывает Кашинская. Мяч іде наперад на Суровцеву. Суровцева знаходить вольную зону. Цверко. Стрел по браме 13-1. І адзначаецца Александр Цверко, яка вышла на замену у нашым матчы. І чуем мы ад прадстаўнікоў футбольнага клуба Мінск. Дайце яшчэ пагуляць, дайце яшчэ пагуляць. Вельмі падабаецца гульня не толькі прадстаўнікам сталічнага клуба, але і нейтральным заўзятарам. І працягвае Мінск атакаваць, гледзячы на 12 галоў розніцы. Красікова. Цверко вяртае на Красікову. Саула. Бачым мы, што Ульяна Саула застаецца такім вось лібера, калі Мінск сыходзіць у атаку. І вось зноў жа арацца Мінск ужо ў штрафной. І І па-за гульнёй фіксуе рэферы.
і не дае футбольному клубу Мінск забіць свой чарговы мяч у гэты дададзены час. Вось пачнем мы ўгадваць дзяўчат, якія азначаліся ў гэтым тайме. Гэта і Мілана Сураўцева, якая забіла першы, і Ганна Сас, і у складзе Гомельскай вобласці Валерія Ніберова, і Александра Цверко ў Мінска. Ужо можам павіншаваць мы футбольны клуб Мінск з такой упэўненай перамогай, павіншаваць Валерыю Нібераву з першым голам у жаночай лізе. І трэба нам сказаць пра каляндар. У пятым туры футбольны клуб Мінск прымае брэсцкае Дынама, а зборная Гомельскай вобласці паедзе ў госці на поўнач да футбольнага клуба Віцебск. З лікам 13-1 скончылася наша гульня. Віншуем мы футбольны клуб Мінск перамогай. Дзякую вам за гульню. С вами працаваў ваш каментатар Іван Міцкевіч. Глядзіце беларускі жаночы футбол, любіце беларускі жаночы футбол, сачыце за ім. Дзякую вам за гульню. Да пабачэння.